четверо вушей у перелеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький чорно-білий клубочок. Коли він народився, усі казали, який ж пригожий у нас трусик. А як він тішився? Ух ти! Його почали називати Ухтиком. Але маленькие пухнатые клубочки народжаются не только у трусов. У той самый день на свет з'явился и маленький зайчик. Йон увесь час робил «Ахти!» И его почали кликать Ахтиком. Як з'явилася идея? Был один перелесок. И как раз у им под высокой сосной поселился зайчик Ахтик. А на другом конце под безовым кустом побудовал себе хатку трусик Ухтик. Але дома выбдих сегодня на урате заспели. Хіба я гора, што па мне слімакі поўзаюць? Я зусім не па горад, я заяц у гразі. Мы хацелі пафарбаваць свае кажушкі і неяк не ўтрымалі справу ў лапках. Цяпер трэба чакаць дажджу, калі ён пойдзе наогул. Калі б толькі пайшоў. Вушастыя, дождж пойдзе вось-вось. Гэта я адчуваю. Так подумал слимак, але ничего не сказал. Яны ж и сами хутка зауважить. И саправды зауважили. Ухтик, здаецца, у тебя уже мякне в ухо. А мне здаецца, Ахтик, что ты уже ворушишь ногой. У той день дождь был аккурат таки моцный, каб змыть трусины и заечення розум. Мне соромно, что я не хотел свой черно-белый трусины кожушок. Ах ти! А я уже николи не захочу інший кожушок, чем мой, саправдный. Руды заечи! Ух ты! Мы знов свободные! Ах ты! Мы знов заяц и трус! З гэтай вялікай радасці у Ухтика з'явілася цудоўная ідэя. Ведаеш што, Ахтик? Прыходзь да мяне на абед. З радасцю, Ухтик. А я запрашаю цябе на вячэру. Ухти! Ахти! Куды цяпер, падумаў слімак. Да обеду ён бы да Ухтика дапаўсці не паспеў і таму выправіўся адразу да Ахтика на вячэру. А ў зайчыка да вечара была процьма часу. Затое Ухтику абед ужо наступаў на пятачкі. Свежая канюшына для салаты. Дзіму халцовыя кветкі на пірог. Яшчэ калючка для вострасці. І гатова! Ухтик так спяшаўся, што амаль забыўся быць няспрытным. Я ж кажу, амаль. Ух,
Я ледь не зробив ахтику конюшиновое пюре. Ухтик пераўзыходзіў сябе. Ахтіку павінна смакаваць. Чаму ж не? У мяне ўжо слінкі цякуць. Сядай і смачна есці. Ахтіку смакавала, а Ухтік раптам падумаў, што лепш прыгатаваць што-небудзь для сябра, чым схрустаць усё самому. Ведаеш, Ухтік, я падумаў, што нам больш не варта хадзіць адзін да аднаго ў госці. Ухціка капуста стала ў горле. Ой, мы што, больш не будзем сябраваць? Будзем, але замест гэтага мы можам жыць разам. Якая добрая ідэя! Ведаеш, Ахтік, мы пабудуем сабе новую хатку. Давай яе адразу ж і намалюем. Ухтік і Ахтік пачалі думаць і забыліся пра ўсё астатніе. Не дзівіцеся. Хіба ёсць нешта лепшае, чым разам сябрам строіць планы? Вось бачыце. Пераклад Вероніка Бялькович. Текст читала Руся Шукюрова.